патрыятызм – гэта не толькі інфармацыйныя гутаркі. Так, да прыкладу, беларускі металургічны завод пры выпуску новай інавацыйнай прадукцыі выкарыстоўвае унікальныя беларускія арнаменты, што дазваляе выказаць любоў да роднай зямлі праз выпускаемы товар. В 2024 году такое изделие, как белорусская вытянанка, это белорусские узоры, они признаны ЮНЕСКО и зарегистрированы как бренд именно Беларуси. При использовании своей продукции, ее брендировании мы вот эти все узоры показываем. Ужо традыцыйна сродкі масавай інфармацыі лакаматыў патрыятычнага выхавання насельніцтва. Відэа ў інтэрнэце і стужкі навінаў у сацыяльных сетках сталі неад'емнай часткай жыцця большасці беларусаў. Менавіта таму ў сферы патрыятычнага выхавання інтэрнэт-рэсурсы становяцца аднымі з асноўных. Если мы хотим, чтобы патриотизм не был пустой формальностью, то нам необходимо быть там, где находится аудитория. Это в социальных сетях, в различных аккаунтах и так далее. И, безусловно, то, что социальные медиа сегодня являются мощным инструментом для того, чтобы делать патриотизм живым и доступным для любых категорий населения в различных сферах общества. Акрамя віртуальнага жыцця не патрэбна забывацца і аб рэальным. Менавіта таму адзін з галоўных фактараў адраджэння гісторыі. Мемарыяльныя комплексы і брацкія магілы – вось тыя сведкі памяці і захавальнікі любові да роднай зямлі. Светлогорщина наша отличается тем, что на нашей территории два очень масштабных проекта. Это наш мемориальный комплекс Алла и комплекс Багратион, который сегодня находится в стадии реконструкции. И если говорить о чем-то очень значимом и важном, то, конечно же, следует отметить наш комплекс Багратион, который в ближайшее время откроет свои двери. Рэалізацыя праграмы патрыятычнага выхавання насельніцтва знаходзіцца на завяршаючай стадыі. Менавіта таму зараз асабліва важна кожнаму лакальна пераглядзець падыходы і зрабіць тое, што не паспелі, бо патрыятызм – гэта аснова суверэннай дзяржавы.